Захад хацеў пакараць Лукашэнку санкцыямі і дапамагчы такім чынам беларусам. Але нешта пайшло не так. Санкцыі ўводзілі супраць Лукашэнкі і ягоных набліжаных. Ім пачкамі забаранялі ўязджаць на тэрыторыю Еўрапейскага звязу. Але пацярпелі ў выніку мільёны беларусаў. Nie ma mowy o ruchu podróżnych, natomiast pojawiło się tutaj wojsko, które ustawia tak zwane jeże przeciwczołgowe. Мяжа за ўразвязам практычна на замку. Польшча адмовілася наново адчыняць. На дзейсных пераходах чэргі. Атрымаць візу ў еўразвяз – гэта квест на мяжы з цудам. Таму беларусы, якія раней былі рэкардсменамі ў атрыманні шэнгенскіх візаў, вымушаны адпачываць не в Европе, як раней. Что нужно знать перед поездкой в Дагестан? Дагестан, як і ўвесь Каўказ, бясспрэчна, вельмі гасцінны і прыгожы рэгіён з вельмі самабытнай культурай. Гэтай мясціны варта пабачыць. Нюанс у тым, што турыстычныя плыні беларусаў сур'ёзна мяняюцца апошнія некалькі год. Все-таки каким регионам сегодня мы отдаем предпочтение в первую очередь? Куда летает наша национальная авиакомпания, тем регионам предпочтение. А дакладней? Полетел рейс в Мурманск, соответственно, это север. Халоднага надвор'я беларусам хапае і дома. Дзе ж у гэтым сезоне адпачываюць беларусы? Жнівень і пачатак восені – гэта пік попыту на пляжныя туры. Традыцыйна лідарам сярод беларусаў застаецца Турэччына. Але ўсё часцей цікавіцца і новымі кірункамі ад Грузіі да Кітая. Гэта самы папулярны напрамак. Ён фактычна стаў дачай для беларусаў. Мінімальны тур туды на 7 начэй для дваіх каштуе ад 1500 до 2000 еўра. Сярэдняя цана туру, усё ўключана, 3000 еўра. Афіцыйны сярэдні заробак у Беларусі, нагадаю, гэта трошкі больш за $900. Але гэта яшчэ ні аб чым не гаворыць. Вот средняя зарплата по Любинскому району 2000 рублей. Средняя зарплата по Минской области 2500. Зразумела, далёка не кожны беларус здольны дазволіць сабе паездку ў Турцыю. Але мы ведаем, колькі дакладна з іх здольныя. У мінулым 24 годзе у Турцыю адправілася 19 500 беларусаў. Гэта дадзеныя Рэспубліканскага саюза турыстычнай індустрыі. Мы гаворым пра прададзеныя туры. Самыя адважныя едуць туды самі, на аўтамабілях, за 4000 кілометраў. Уже давно не видим машин с белорусскими номерами. Нас тут периодически фотографируют наши номера и смотрят люди, снимают, что тут мы едем. Турэччына паводле попыту апярэджвае Егіпет і Эміраты амаль утрая. Курорт Дубай, Фуджейра і Райс-эль-Хайма з Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў таксама папулярныя сярод беларусаў. Тур для дваіх на тыдзень там каштуе каля $2800. У жніўні-верасні цэны ніжэйшыя на 40-50% праз спякоту. Але сервіс комфортны. Каму горача ў Дубай, дарэчы, могуць застацца дома. Минск – это небольшой Дубай. Посмотрите, низкоэтажная застройка, зелень, красота. И теперь телепортируемся в Дубай. Фух! Арабскія Эміраты паволі становяцца альтэрнатывай Турцыі і Егіпту, дзе цана рэзка пайшла ўгару. Пляжны адпачынак, напрыклад, у Егіпце на тыдзень для дваіх каштуе ад 2000 до 2900 $. Не танна. Але і там беларусаў хапае, яны лёгка там знаходзяць адзін другога. Попыт высокі, але і надвор'е ў Егіпце гарачае. І пра гэта варта памятаць, бо нават з Егіпту людзі уцякаюць у Беларусь. В Беларуси летом это самое классное время. Именно поэтому мы всегда уезжаем из Египта на лето, потому что в Египте не хватает вот этой зелени. Здесь есть возможность выйти куда-то в лес. І ляцець у лес не трэба, як 6,5 гадзін з Мінска ў Егіпет. Але многія беларусы ўсё ж такі туды даязджаюць. Там за нами акваэробіка.
А у меня аэробика. У Грузії цэны больш даступныя – каля 1600 даляраў за двух на тыдзень. У першым квартале гэтага года Грузію наведалі больш за 17 тысяч турыстаў з Беларусі. Гэта трошкі больш, чым у мінулым годзе, але не вельмі больш. Беларусы сапраўды любяць Грузию. Вот смотришь на них, они вроде такие, грозные немножечко, да? Потому что все-таки это горы, это горные люди, горный народ. Но реально душки внутри. Вот правда. Грамадзяне Беларусі могуць уязджаць у Грузію без візы і знаходзяцца там да 90 дзён на працягу 180-дзённага перыяду. Хаця беларусаў часам шакуюць стандарты гэтай краіны. Фонарики поставили. Да. Факелы можно было бы поставить, вот сын подсказывает. Але грузінская прырода здольная растапіць любое сэрца. Как-то получше. Растуць і туры ў Расею. Там беларусы едуць на Каўказ, Кольскі паўвостраў, у Карэлію, Сібір. Летась у Расею з'ездзіла адпачываць 140 тысяч беларусаў арганізавана. З аналітыкі сервісу онлайн-бранірвання жылля для адпачынку ў Расеі вынікае, што ў топ самых папулярных расійскіх гарадоў для падарожжаў уваходзяць для беларусаў Санкт-Петербург, Москва, Сочи, Анапа, Геленджик, Калининград, Зеленоградск і Воронеж. Паколькі многія едуць машинамі, то адпачынак часам засмучвае тэхніка. Хочется небольшой итог подвести про поездку в Геленджик, а конкретно про машину. Але будзем шчырымі, беларусы актыўна адпачываюць і ў Расеі. І многім там падабаецца. Будьмо. Чтобы у нас все было, нам за это ничего не было. Сярод новых напрамкаў Азербайджан і Дагестан, то бок Каспійскае мора. Па цане каля 1600 даляраў на дваіх. Паводле тураператараў, беларускія турысты ўсё часцей выбіраюць камбінаваныя і даражэйшыя туры, у тым ліку на Мальдывы і ў паўднёва-ўсходнюю Азію. Доля беларусаў сярод турыстаў, якія наведваюць анексаваны Крым, невялікая. Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. У мінулым годзе амаль 618 тысяч беларускіх арганізаваных турыстаў выехалі за мяжу. У сярэднім беларусы знаходзіліся за мяжой 8 дзён. Гэта дадзеныя Белстату. І чым больш абмежаванняў існуе на выезд з Беларусі на захад, тым часцей яны едуць на ўсход.